Радуйцеся заўсёды ў Пану. Па такім дэвізам з 28 па 30 красавіка ў Ледзе прайшлі дні моладзі Гродзенскай дыяцэзіі. Сёлета сустрэча сабрала каля 1500 юнакоў і дзяўчат. Ініцыятарам дзён моладзі з'яўляецца благаслаўлёны Ян Павел II, які быў вядомы сваёй вялікай зацікаўленасцю справамі маладых людзей і ўмеў лёгка наладжваць з імі кантакт. Першая ж падобная сустрэча моладзі Гродзенскай дыяцэзіі адбылася ў маі 1993 года. Месцам правядзення з'ездаў з'яўляюцца цэнтры дэканатаў, якія звычайна супадаюць з раёнамі цэнтрамі вобласці. У мінулыя гады імі станавіліся Гродна, Ваўкавыск, Смаргонь, Сапоцкін, Іў-Яшчучын і Воранава. Сёлета такім месцам была абрана Ліда. Галоўны арганізатар мерапрыемства ксёндз Антоній Грэмза прымаў удзел яшчэ ў першай сустрэчы моладзі, а цяпер сам дапамагае маладым хрысціянам супольна праводзіць час. На думку святара, падобныя сустрэчы дапамагаюць моладзі знайсці сваё месца ў касцёле і грамадстве. Арганізуючы ўжо ад 7 гадоў дні моладзі нашай дыяцэзы, яшчэ больш перакановы, што моладзь патрабуе сумеснай малітвы і супольнасці разам. І глыбей таксама яшчэ веру, што Пан Бог дае такія доказы, пацверджанне таго, што гэтыя дні моладзі сапраўды моладзь мяняюць і аб'ядноўваюць і робяць яе больш хрысціянскай, адкрытай на Пана Бога. Душпастар моладзі ксёндз Валерый Быкоўскі адзначае, што падобныя сустрэчы становяцца для юнакоў і дзяўчат часам знаёмства не толькі са сваімі равеснікамі, але перш за ўсё з Езусам Хрыстом. Ян Павел II вельмі часта гаварыў да моладзі аб тым, што кожны з нас павінен будаваць мост з Езусам Христом, будаваць мост паміж сабой, на якім мы спатыкаем Езуса Христа. І вось менавіта гэтыя спатканні, яны даюць для нас сілу, каб мы маглі будаваць гэтыя масты паміж сабой, каб мы маглі планаваць сваё жыццё разам з Езусам Христом, каб мы на нашым шляху жыцця пазнавалі менавіта другога чалавека, але з боку Езуса Христа, як яго павінен любіць, як яго павінен шанаваць. Уражаннямі ад праведзеных дыяцэзіяльных дзён моладзі ахвотна дзеляцца і самі ўдзельнікі. Гэта з'езд нам вельмі падабаецца, таму што ім мы бачым сапраўдны прыклад хрысціянскага жыцця. На днях панавала шмат радасці, смеха, жартаў. Мы з'яўляемся адзінай Божай сям'ёй і бачым, як моладзь перамяняецца, дзякуючы Божай міласэрнасці. На мой погляд, кожны чалавек з гэтай сустрэчы вынесе для сябе нешта новае. Напрыклад, я пасля сённяшняй канферэнцыі на тэму «Моцнае пастанаўленне выправіцца» зразумела для сябе тое, што яно павінна быць рэальным, прапарцыянальным граху і быць сапраўднай барацьбой з грахом. Таксама я рашыла для сябе, што буду старацца ставіць перад сабой такія задачы, як кожны дзень старацца быць лепшай у адносінах да бліжніх. Пасля кожнай споведзі буду працаваць над тым, каб пазбавіцца якога-небудзь граху, буду лепш звяртаць увагу на прыгатаўленне да споведзі, а таксама рабіць рахунак сумлення не толькі перад споведзю, але і кожны вечар перад сном, каб лепш пазнаць свае памылкі. Мы для сябе знайшлі многа цікавага і карыснага. Вельмі спадабалася канферэнцыя айца Валерыя з Воўпы. Ён паказаў нам тое, што мы павінны ўзяць свой крыж і ісці за Езусам, а праз сваё збаўленне радавацца заўсёды ў Пану. Вельмі спадабаўся канцэрт групы «Аве», катэхезы на тэму 5 варункаў добрай споведзі, а таксама інтэграцыйныя гульні і забавы. Калі ў адным месцы збіраецца вялікая колькасць маладых людзей, запаленых адной ідэяй, адной думкай, адным імкненнем праслаўлення Бога, гэта вельмі цудоўна і увогуле класна, таму што у сучасным жыцці, калі паўсюль рэкламуецца амаральнасць, дэмаралізацыя моладзі наступае на кожным кроку, таму моладзь павінна аб'ядноўвацца і нейкім чынам супрацьстаяць гэтым усім пасткам, якія паўсюль ставяцца нам злым духам. Таму вось такія менавіта сустрэчы гэта нейкі шанец, гэта магчымасць аб'яднацца і паказаць нашу сілу, тое, што нас шмат, што мы сапраўды зацікаўленыя ў тым, каб несці вестку пра Бога іншым людзям. Жадаем усім удзельнікам, каб у іх сэрцы была любоў да Бога і да бліжняга.
Запрашаем усіх маладых людзей на наступныя дні моладзі, каб радавацца ў Езусе і хваліць яго ўладарстве. Будзьце заўсёды з Езусам!